Прывітанне! Тэма сённяшняга урока – правапіс складаных і складана-скарочаных слоў. Мы пагаворым пра складаныя прыметнікі і назоўнікі, іх напісанне, а таксама разгледзім найбольш частыя выпадкі, якія пытаюцца на ЦТ. Тэме складаных назоўнікаў і прыметнікаў будуць асобныя урокі прысвечаны. А мы сёння разбіраем самы топчык. Пачнём са складаных назоўнікаў, якія пішуцца разам. Разам пішуцца складаныя назоўнікі, утвораныя ад дзвюх і больш асноў пры дапамозе злучальных галосных ОА, Е, Я. Напрыклад, конегадоўля. Складаны назоўнік, асновы кон і гадоўл. Злучаныя пры дапамозе галоснай Е. Збожжанарыхтоўка. Вось дзве асновы і злучальная галосная А. Льнозавод. Тут злучальная галосная О. Землекарыстанне. Злучальная галосная Е. Далягляд. У гэтым слове злучальная галосная Я. Наступны пункт. Усе складана-скарочаныя назоўнікі пішуцца разам. Вось глядзі такія прыклады. Сельмах, філфак, райцэнтр. Звярні ўвагу, што у складана-скарочаных словах часткі асноў пішуцца так, як і у цэлых словах. Ну вось той жа сельмах утвораны ад сельскі магазин. У слове сельскі пішам сел, і вось гэта частачка так і перадаецца у новым складана-скарочаным слове. Ніякага тут якання не адбываецца. Таксама і ў іншых словах. Ідём далей. А зараз любімы пункцік усіх складальнікаў ЦТ. Паў з агульнымі назоўнікамі. Паў яблыка, паў лімона. Калі у нас агульны назоўнік, то мы пішам паў разам. І неважна, з галоснай літары пачынаецца слова ці зычнай. Запомні гэта. З некаторымі іншамоўнымі часткамі назоўнікі пішуцца разам. Вось гэтыя часткі. Авіа, агра, астра, аўта, аэра, аўдыя, бія, вела, відэа, гама, геа, грам, за, кідам, макра, мікра, медыя, мота, радыё, сацыя, спарт, стэрэа, тэле, фота, электра. Я не выпадкова выдзеліла макра і мікра, бо іх не трэба блытаць з міні, мідзі, максі, з якімі назоўнікі пішуцца праз дэфіс, але пра гэта пазней. Зараз прыклады слоў з такімі часткамі. Авіа, завод, аўтастанцыя, спартзала, спартыўная зала. І апошні пункт, 5, гэта назоўнікі складаныя, першая частка якіх дзеяслоў загаднага ладу на і. Гэта словы тыпу сарві галава, пакаці гарошак, прайдзі свет. І, думаю, вядомае табе словавыключэнне перакаці поле. Ну, з правапісам складаных назоўнікаў разам мы разабраліся, а цяпер разгледзім тыя выпадкі, калі яны пішуцца праз дэфіс. І адразу іншамоўныя часткі, якія трэба запомніць, бо яны пішуцца з назоўнікамі праз дэфіс. Арт, біце, веб, максі, міні, мідзі, экспрэс, блок, лейб, унтер, штаб. Прыклады з гэтымі часткамі. Віце-прэм'ер, веб-дызайн, экс-чэмпіён, прэс-цэнтр. І адно выключэнне з гэтага пункту. Блокпост. Гэта слова пішуцца разам. Таксама праз дэфіс пішуцца адзінкі вымярэння. Ну, вось, напрыклад,
кілават-гадзіна, чалавека-тэст, машына-месца. Але ёсць выключэнне, і, думаю, ты яго памятаеш. Гэта праца-дзень. Ідём далей. Пішуцца праз дэфіс складаныя назоўнікі, у якіх скланяюцца два словы ці апошнія. Ну, гэта словы тыпу папараць-кветка, жар-птушка, вагон-рэстаран. Ну і яшчэ адзін прыклад дадала крэсла, ложак. Такія пішуцца праз дэфіс. Асабліва трэба быць уважлівым з назоўнікамі, калі першы з іх гэта агульны, які абазначае родавае паняцце, больш шырокае, а наступны з'яўляецца уласным. Напрыклад, рака Нёман. Назоўнік рака агульны, ён мае больш шырокае значэнне, а Нёман, уласны назоўнік, ужо удакладняе, канкрэтызуе, што гэта за рака. Якая рака? Нёман. У такім выпадку, калі у нас спачатку ідзе агульны, а потым уласны, паміж імі ніякага дэфісу не ставіцца. Але, калі мы памяняем іх месцамі, Нёман, рака, у такім выпадку мы пішам іх праз дэфіс. Яшчэ некалькі прыкладаў такога прамога парадку гэтых назоўнікаў. Газета «Звязда», фабрыка, камунарка. Таксама праз дэфіс пішуцца назоўнікі, якія абазначаюць назвы палітычных аб'яднанняў, рухаў і плыняў. Напрыклад, сацыял-дэмакрат, нацыянал-патрыёт. Таксама праз дэфіс пішуцца геаграфічныя назвы і складаныя прозвішчы. Ну, напрыклад, Аўстра-Венгрыя, Давыд Гарадок, Дунін Марцінкевіч. Ну, і з расійскіх прозвішчаў возьмем Салтыкоў-Шчадры. Вось гэтыя 5 пунктаў на правапіс складаных назоўнікаў праз дэфіс. 5 самых папулярных і распаўсюджаных у ЦТ выпадкаў. Больш падрабязна разгледзім на асобным уроку. Цяпер прагаворым пра складаныя прыметнікі, якія пішуцца разам. І разгледзім 3 асноўныя пункты. Першы з іх гэта калі складаны прыметнік утвораны ад складанага назоўніка, што пішацца ў адно слова. Напрыклад, водаправод, водаправодны. Вось. Другі пункт. Гэта калі складаны прыметнік утвораны ад слова злучэння. Напрыклад, сельская гаспадарка, прыметнік сельскагаспадарчы. 5 гадоў, 5гадовы. Белыя крылы, белакрылы. Запішам прыклады. Паглядзі уважліва на прыклады. І трэці пункт гэта тыя прыметнікі, якія ўтвораны спосабам складання і пры гэтым абазначаюць адно паняцце. Напрыклад, вечна зялёны, узаемаабумоўлены. Звычайна гэта словы утвораныя складаннем прыслоўя і прыметніка, як вось у нас першы прыклад, ці прыслоўе і дзеепрыметніка, як другі. З складанымі прыметнікамі, якія пішуцца праз дэфіс, справа больш цікавая. Паехалі. Першы пункт. Праз дэфіс пішуцца складаныя прыметнікі, утвораныя ад назоўнікаў, што самі пішуцца праз дэфіс. Напрыклад, Давыд Гарадоцкі, утвораны ад назоўніка Давыд Гарадок, Аўстра-Венгерскі, ад Аўстра-Венгрыя, сацыял-дэмакратычны, сацыял-дэмакрат. Ну і правільна, што тут мудрагеліць? Пішуцца іхнія продкі, бацькі праз дэфіс, ну і самім так трэба. Другі пункт – гэта прыметнікі, якія абазначаюць асаблівасці ці адценні разнароднай якасці. Ну, напрыклад, шэра-зялёны, кісла-салодкі. Першы абазначае адценні колеру, другі – смакавае адценне.
Трэці пункт – гэта тыя прыметнікі, якія абазначаюць раўнапраўныя паняцці. Напрыклад, глядзі, грамадска-палітычная сітуацыя, руска-беларускі слоўнік, сацыяльна-бытавы раман. Паміж такімі прыметнікамі, якія зліваюцца у адно, можна паставіць злучнік «і». Грамадская і палітычная сітуацыя адначасова. Гэта слоўнік рускі і беларускі. Не ў плане там выдання, а маецца на ўвазе, што ён перакладае з рускай мовы на беларускую і наадварот. Сацыяльны і адначасова бытавы раман. Дзве асаблівасці вось такія утрымліваю сабе падобны твор. Наступны пункт падобны да гэтага, але мае крышачку іншае адценне значэння, скажам так. Вось глядзі. Тыя прыметнікі, што абазначаюць разнародныя назвы. Напрыклад, навукова-тэхнічны, звычайна так, прагрэс, жыллёва-камунальны, жыллёва-камунальная служба. Так, в прынцыпе, яны паміж сабою падобны. Калі ведаеш, справа ідзе не да філалагічных тонкасцяў, то я б раіла гэтыя два пункты запомніць як адно. Калі гэта раўнапраўныя ці нейкі разнародныя паняцці, але яны абазначаюць адзін прадмет, да аднаго прадмету адносяцца. Тады іх трэба пісаць праз дэфіс. 5 пункт. Праз дэфіс пішуцца складаныя прыметнікі, часткі якіх абазначаюць напрамкі свету. Напрыклад, паўднёва-заходні, паўночна-усходні. Запомні гэты пункт. А яшчэ зверні ўвагу на прыклад паўночна-усходні. Думаю, ты памятаеш, што дэфіс знакам прыпынку не з'яўляецца, таму мы смела пішам унескладовае пасля галоснай. Вось так, каб больш бачна было. Ідём далей. Пункт 6. І вельмі важны. Праз дэфіс пішуцца часткі усходні, паўднёва, паўночна-заходні у складзе геаграфічных назваў. Напрыклад, Паўднёва-Афрыканская рэспубліка, Заходнесібірская раўніна. Будзь уважлівы. Калі ты сустракаеш гэтыя часткі не ў складзе геаграфічных назваў, то тады яны будуць пісацца разам і з маленькай літары, вядома. Вось параўнай. Заходнесібірскія краявіды, паўднёва-афрыканскія матывы. Запомні гэты пункт. Цяпер жа, пакуль усё свеженькае ў галаве, замацуем інфармацыю на практыцы. Выберы словы, якія пішуцца разам. Цісні на паузу і разбірайся. Давай праверым, што атрымалася. Так, першае слово – вадасховішча. Складаны назоўнік, утвораны ад словазлучэння сховішча вады пры дапамозе злучальнай галоснай. Зразумела, будзе пісацца разам. Кафэ-бар. Складаны назоўнік, у якім скланяецца толькі апошняе слова. Вось глядзі, дзе у кафэ бары стаяць за чым? За кафэ-барам. Сапраўды змяняецца толькі апошняе слова. Памятаем, быў такі пункт, што калі змяняецца абодва ці толькі апошні, то тады мы пішам праз дэфіс. Не падыходзіць нам гэты варыянт. Паў Еўропы. Складаны назоўнік з першай часткай паў. Прычым назоўнік уласны, той, які пішецца з вялікай літары. Таму відавочна мы пішам праз дэфіс. А вось калі б там быў агульны назоўнік, той же самы лімон, паў лімона, тады пісалі б разам. Спартзала. Складаны назоўнік з першай часткай спарт пішацца разам. Спарт значыць спартыўная зала, а ніяк не звязаная са спартай. Бялыніцкі біруля. Складаны назоўнік, які абазначае састаўное прозвішча. Вось як і імёны, там Ганна Марыля. Ганна Марыя, гэта я зараз ужо новае імя ўтварыла. Можа, камусьці спадабаецца. Так, пішам праз дэфіс. Як і Дунін Марцінкевіч, там Доўнар Запольскі і гэтак далей.
Аграгарадок – складаны назоўнік з першай часткай агра, як і ў чацвёртым выпадку пішам у адно слова. Экс-чэмпіён – складаны назоўнік з першай часткай экс, пішацца праз дэфіс. Экс у значэнні былы, былы чэмпіён. 8 пункт. Перакаці поле. Гэта складаны назоўнік, першая частка якога дзеяслоў загаднага ладу, што заканчваецца на «і». Хочацца напісаць разам, але мы памятаем, што гэта выключэнне, якое пішацца праз дэфіс. Свіцязь возера. Складаны назоўнік. Першы у нас ідзе уласны, затым агульны. Памятаем, што калі менавіта такая паслядоўнасць, то тады яны пішуцца праз дэфіс. Калі было б возера Свіцязь, не, яны б не пісаліся разам. Яны пісаліся асобна. Працадзень. Памятаем, што складаныя назоўнікі, якія абазначаюць адзінкі вымярэння, тыпу чалавека-тэст, чалавека-гадзіна, пішуцца праз дэфіс, але працадзень выключэнне. Яно пішацца разам. Сямітомны. Складаны прыметнік утвораны на базе словазлучэння 7 тамоў, да яшчэ пры дапамозе суфікса «н». Пішацца ў адно слова. Жоўта-аранжавы. Складаны прыметнік, які абазначае адценне колеру. Пішам праз дэфіс. Гісторыка-філалагічны. Складаны прыметнік, які абазначае раўнапраўныя паняцці. Гісторыка-філалагічны факультэт. Там вучаць адначасова гісторыкаў і філолагаў праз дэфіс. Чырванагруды. Складаны прыметнік, утвораны ад словазлучэння чырвоныя грудзі. Напрыклад, чырванагруды снегір. Пішам у адно слова. І яшчэ за ваш такую акалічнасць, у першай частцы мы пішам «а». А чаму? Таму што ў другой націск падае на першы склад. Чырванагруды. І таму чырвоны «о» замяняецца ў дадзеным слове на «а». Паўднёва-заходні. Складаны прыметнік, які абазначае напрамкі свету. Вось часткі паўднёва-заходні. Мы пішам такі прыметнік праз дэфіс. Параўнай правільны адказ з тым, што атрымалася ў цябе, і абавязкова прайдзіся па тых пунктах, дзе ты дапусціў памылку. А калі памылак не было, то ты малайчына, давай анлайнавыя 5 і да сустрэчы на наступным уроку. Пакуль!